Евангелие паводле Мацвея. Да Езуса падышоў адзін чалавек і сказаў: «Настаўнік, што добрага зрабіць мне, каб мець жыццё вечнае?» Ён адказаў яму: «Чаму пытаешся ў мяне пра дабро? Адзін ёсць добры. Калі хочаш увайсці ў жыццё, захоўвай запаведзі». Той спытаўся ў яго: «Якія?» Езус адказаў: «Не забівай, не чужалож, не крадзі, не сведчы фальшыва. Шануй бацьку і маці, любі бліжняга свайго як самога сябе». Юнак сказаў яму: «Усё гэта я захоўваў, чаго яшчэ не стае мне?» Езус адказаў яму: «Калі хочаш быць дасканалым, ідзі прадай маёмасць сваю і раздай убогім, і будзеш мець скарб у нябёсах. Пасля прыходзь і ідзі за мною». Пачуўшы сказанае, юнак адышоў маркотны, бо меў вялікую маёмасць.